25 траўня пачнуцца выбары ў каардынацыйную раду. Гэта прадстаўнічы орган дэмакратычных сілаў Беларусі. Выбары маюць адбывацца 3 дні. Да ўдзелу ў іх дапусцілі 12 спісаў, агулам у іх 265 кандыдатаў. Будуць абраныя 80 дэлегатаў. Да 25 траўня ў эфіры «Свабоды» вы пачуеце і пабачыце прадстаўнікоў усіх 12 спісаў. Гэта праграма «Пік Свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І сёння з намі Яўген Дудкін са спісу нумар 1. Гэты спіс называецца «Салідарнасць» і аб'ядноўвае шэраг актывістаў з народнай грамады і беларускай хрысціянскай дэмакратыі, а таксама Ліза Пракопчык са спісу нумар 12 «Моладзевы наступ». Я патлумачу трошкі фармат. Я буду задаваць вам спачатку аднолькавыя пытанні, а потым пытанні, якія тычацца больш канкрэтна вашых праграмаў, асобныя пытанні, і ў канцы у вас будзе магчымасць задаць адно аднаму па адным пытанні таксама. І я пачаў з вас, спадар Яўген. Для чаго, на вашу думку, увогуле патрэбная каардынацыйная рада? Па-першае, самая галоўная задача, якая стаіць перад Кансрады, гэта, конечно, правесці рэформу, вызначыцца ўвогуле, навошта збіраецца Кансрада. Яна, як протапарламент, мусіць вырашыць 3 задачы. Гэта дапамога беларусам на эміграцыі. Другая задача – гэта дапамога беларусам, якія засталіся ў Беларусі. І пасля таго, як сапраўды будуць рэалізованы гэтыя 2 задачы, вырашаецца мэта. Гэта вызвалення Беларусі ад акупацыі, фактычнай акупацыі з боку Расіі і усталявання канстытуцыйнага ладу, які быў парушаны рэжым Лукашэнкі, то бок вяртанне ўсіх палітычных, эканамічных, правовых свабод грамадзян Беларусі. Дзякую, Ліза. Таксама адкажыце, калі ласка, на гэтае пытанне. Для чаго патрэбная каардынацыйная рада? Мне падаецца, што адказ вельмі просты. Каардынацыйная рада патрэбна толькі для адной рэчы, каб каардынаваць дзеянні дэмакратычных сілаў Беларусі, каб выпрацоўваць стратэгіі дапамогі тым, хто ў дыяспары, тым, хто з'ехаў, ці тым, хто застаўся. І калі прыйдзе час реализации стратегии вызволения Беларуси. Спадар Яўген, вы сказали про даволі амбітныя мэты, про дапамогу беларусам па-за межамі Беларусі, про дапамогу беларусам унутры Беларусі і ў перспектыве пра вызваленне Беларусі з дапамогай каардынацыйнай рады. А як каардынацыйная рада цяпер можа працаваць з людзьмі ўнутры Беларусі? Ну, цяпер она не можа, таму што другая кадэнцыя скончылася. І фактычна то, што мы бачым, она показала полную бездейность свою. Чому? Тому что фактично у Кансраде представляли интересы представники фундаций, разных громадских организаций, а не политиков. То бок Кансрада фактично ператворилася у место представления интересов недержавных организаций, некоммерційних, так, які займаються, наприклад, іншими справами, чим політики. То бок у нас сьогодні відбувся бардак у політичній сфері. Я бачу, і беларуская хрысціянская дэмакратыя партыя бачыць, наперш за ўсё, што Кансрада аб'ядноўвае палітыкаў розных поглядаў, якія задаюць тон, так, вызначаюць задачы, якія трэба выконваць за межу ў Беларусі, робяць таксама, ствараюць стратэгію. А вось НГО, як падрядчыкі, яны выконваюць гэтыя задачы на лакальным узроўнях у тых месцінах, дзе яны ёсць. Вось вы добра, што звярнулі ўвагу, вы калі мяне прадстаўлялі, вы звярнулі ўвагу, сказалі актывісты народнай грамады і БХД. Насамрэч, у нас ёсць грамадска-палітычныя дзеячы, палітыкі, і па-другое, гэта не проста БХД і народная грамада, гэта партыі. Вось інстытут партыі сёння фактычна знішчаны, і гэта адзінкавыя партыі, якія уратавалі сваіх партыйцаў, якія ўжо ахвяравалі дзесяцігоддзямі сваё жыццё на змагання, і сёння гэтыя людзі займаюцца канкрэтнай палітыкай. І вось праблема ў тым, што Кансраде падменены функцыі. Яна мусіць займацца палітыкай і задаваць тон і задачы НГО, НДА, так? Я выбачаюся, я вас пераб'ю. То бок вы лічыце, што каардынацыйная рада павінна складацца з палітыкаў, якія будуць здаваць задачы недзяржаўным арганізацыям. Але ў мяне адразу паўстае 2 пытанні. Па-першае, чаму яны будуць слухацца, гэтыя недзяржаўныя арганізацыі, у іх свае інтарэсы, ідэі. А па-другое, все ж таки вярнуся да свайго папярэдняга пытання.
як можна працаваць цяпер з людзьмі ў Беларусі. Вы сказалі, што цяперашняя рада не працавала. Як вы будзеце працаваць з людзьмі ў Беларусі, калі вас абяруць у каардынацыйную раду? Па-першае, калі мы кажам, ужо вернусь да вашага пытання, як працаваць з людзьмі Беларусі. Вельмі шмат людзей перамяшчаецца з Беларусі на замежжа. Гэта, напрыклад, працоўныя, гэта студэнты. Па-другое, ўсё ж такі сувязь, якую не трэба раскрываць, што з кім канкрэтна была размова ў Беларусі, она ёсць. Ёсць зваротная сувязь. Это мой адказ па вашаму пытанню. Што тычыцца слухацца, не слухацца, НТА і палітыкі мусяць навучыцца дамаўляцца і пазначыць сферы сваёй дзейнасці. Калі мы кажам слухацца, гэта ўжо нейкая вертыкаль. І вось тут узнікае праблема. Праблема нашай беларускай апазіцыі, што пачынаем дубліраваць на эміграцыі тую вертыкаль, якая ёсць пры Лукашэнку. І тыя умовы, якія былі ў апазіцыі пры Лукашэнку. Вось гэтага трэба пазбавіцца. Трэба навучыцца НТА ўплываць, конечно, на прыняцце рашэнняў палітыкаў, але ўвага, дамаўляцца, сустракацца, прадстаўляць свае даклады, аналітыку. А вось з гэтым ёсць праблема. Мы, напрыклад, партыя БХД правялі першы з'езд на замежжы 10 лютага. Мы ўзнялі шмат шэраг пытанняў і аднавілі структуры. Вось санацыя, здараўленне, пачынаем з сябе. Ліза, тое ж самае пытанне да вас. Як прадстаўнікі моладзевага наступу будуць працаваць з людзьмі ў Беларусі, калі вы атрымаеце вялікую колькасць людзей у каардынацыйнай радзе? Ну, мы такую великую уже не атрымаем, у нас всього 15 чоловік у спісі, але так, мне падаецца, што ўсё ж такі прышпіл другой кадэнцыі каардынацыйнай рады быў якраз у тым, што яна складалася з міжнародных арганізацый, і гэта былі арганізацыі, якія працуюць наўпростава з людзьмі, што нельга сказаць якраз пра палітыкаў. Палітыкі беларускія, апазіцыйныя, хутчэй за ўсё, не могуць проста працаваць публічна ў Беларусі альбо хоць неяк. Так, і я думаю, што проста праз прадстаўнікоў розных арганізацый, у тым ліку палітычных, у тым ліку партыяў, калі там ёсць яшчэ нейкія людзі ў Беларусі, можна працягваць працаваць. Мы у нашай праграме якраз пра той кажам, што варта працягваць працаваць, асабліва з моладдзю. Вялікі акцэнт робім якраз на візавым пытанні, таму што разумеем, што ўнутры краіны ўжо не так проста ладзіць нейкія івэнты, такія нават калі яны больш траваядныя. Вось, але можна вывозіць людзей з Беларусі і працаваць з імі там у Польшчы, у Літве і дзе яшчэ заўгодна. Вось. Ну і у нас ёсць соцсеткі, у нашых арганізацый, якія мы прадстаўляем, ёсць соцсеткі. Мы працуем штодня з беларускай моладдзю, і я думаю, што нічога не зменіцца ад таго, ці пройдзем у каардынацыйную раду, ці не. Я хацеў бы удакладніць, вы сказалі, што палітычным партыям немагчыма цяпер працаваць у Беларусі, але ж за апошнія гады фактычна большасць недзяржаўных арганізацый, больш-менш актыўных, таксама ліквідаваныя, незаконныя. Ці, на вашу думку, застаецца магчымасць для недзяржаўных арганізацый працаваць унутры Беларусі? Я ведаю дакладна, што працаваць у Беларусі можна. Гэтым зараз займаюцца шмат якія арганізацыі, так яны робяць гэта не вельмі публічна. Яны не працуюць з такой вялікай колькасцю людзей, з якой можа працавалі да 2020 года. Але яны працуюць. Нават моладзевы блок, які з'яўляецца там экстрэмісцкім фарміраваннем, працягвае працаваць з моладдзю ўнутры Беларусі, так, не публічна, але мы можам сабе дазволіць рабіць нейкія праекты наўпростава. І апошняе пытанне, якое я буду задаваць вам па чарзе, я б хацеў спачатку, каб вы, Ліза, адказалі на яго. Што можна цяпер зрабіць для вызвалення палітычных вязняў і што канкрэтна для гэтага можна зрабіць каардынацыйная рада? Ну, насамрэч, вельмі цяжкае пытанне. Мы разумеем, што ўжо ёсць прэцэдэнты вызвалення беларускіх палітзняволеных з турмаў. Часцей за ўсё гэта адбывалася пры дапамозе замежных дыпламатаў. Я думаю, што можна ў гэтым кірунку працягваць працаваць. Каардынацыйная рада другога склікання прыняла рэкамендацыі наконт гэтага. Напрыклад, па спробе вызвалення
палізняволеных з гуманітарнага спісу, які склала Гарбунова. Я думаю, што ў гэтым кірунку як мінімум варта працаваць далей з замежнымі дыпламатамі, і насамрэч гэта ўсё, што мы хутчэй за ўсё можам зараз зрабіць, знаходзячыся ў замежжы. А на вашу думку, наколькі эфектыўныя эканамічныя санкцыі для вызвалення палітвязняў? Я думаю, што яны не вельмі эфектыўныя. Таргавацца адменай эканамічных санкцыяў, я думаю, таксама не атрымаецца з Лукашэнкам, таму што вельмі моцна змянілася, напрыклад, палітычная сітуацыя з моманту ўвядзення першых 3 пакетаў, падаецца, санкцыйных. І так, беларускі рэжым зараз з'яўляецца супадзельнікам у вайне, і я думаю, што дамовіцца з заходнімі партнёрамі будзе вельмі цяжка аб адмене гэтых санкцыяў. Але калі такія перамовы будуць ісці і будуць нейкія пэўныя знакі, што Лукашенко гатовы на вызваленне палізняволеных праз адмену нейкіх санкцыяў, можна пра гэта размаўляць, але гэта ўсё, канешне, пытанне кантэксту і ніякіх тут такіх рэзкіх рашэнняў і заяваў нельга рабіць, таму што ўсё ж такі жыццё і здароўе людзей гэта вельмі важна, і асабліва тых людзей, якія сядзяць за свае палітычныя погляды ў турмах. Спадар Яўген, тое ж самае пытанне вам. Што можа зрабіць Каардынацыйная рада для вызвалення палітычных вязняў і ці эфектыўныя, на вашу думку, эканамічныя санкцыі захаду для гэтага? Калі мы кажам вось з другого пытання пра эканамічныя санкцыі, то трэба звярнуць увагу, што большасць вялікі груз вось гэтых санкцый, гэты пералік абмежаванняў, ён быў прыняты пасля пасадкі як і самалёта ў Мінску, так і пачатку другой светавой вайны. Другой светавой вайны. Вось гэта вайны, фактычна гэта і працяг другой светавой вайны, пасля халоднай. Гарячая фаза. Звярніце увагу, што палітвязні сёння могуць уже было пазначана як з дапамогай дыпламатаў, але тады такім чынам краіна можа быць вымушана прызнаць пра свайго амбасадара рэжыму Лукашэнкі як кіраўніка дэмакратычна абранага. Мы ведаем, што швейцарскі пасол мусіў уручаць дакументы. Давайте паглядзім на іншую сітуацыю. Наколькі мы тут на эміграцыі, маючы розныя інструменты інфармацыйныя, напрыклад, ствараем націск на рэжым. Бо там не ўсё так проста. Эканамічна это все так проста ў Беларусі. І вось тут я думаю, што мы можам паўплываць праз дзейнасць спецыяльных служб, не канкрэтных дэлегатаў, не канкрэтных сяброў. Задача Кансарады гэта знайсці падтрымку, распрацаваць стратэгію. А што менавіта ў целу, то тут, конечно, мусяць працаваць прафесіяналы. Гэта інтэрнэт, гэта таксама абмежаванне эканамічнае, але біць менавіта так пакропкава, каб людзі задумаліся чарговы раз, што рэжым Лукашэнкі, ён не вечны. І ўсё тое, што ён напыляе, што нібыта глядзіце, што ён змагаўся за пазіцыі 25 гадоў і 30, і гэта працягнецца, што сістэма захаваецца, трэба паказаць, што яна разваліцца, што на вядзе нікуды. Я думаю, што у Кансарады гэта атрымаецца. Калі мы здабудзем перамогу ў вырашэнні паўсядзённых пытанняў беларусаў на эміграцыі, то тады будзе гэты поспех і будзе ўмоцненая вера ў тое, што наша выпрацаваная стратэгія на дзейнасць з беларусамі ў Беларусі таксама будзе паспяховай. Спадар Яўген, удакладніце, калі ласка, каго вы маеце на ўвазе пад прафесіяналамі, якія прафесіяналы павінны гэтым займацца і што значыць спецыяльныя службы? Хто менавіта? Давайте мы пагаворым з вами пра, напрыклад, кіберпартызанаў, людзі, якія займаюцца інфармацыйнымі атакамі. Нам трэба якраз такі заняцца тым, каб выкрываць тое зло, якое чыніць рэжым Лукашэнкі. Паказваць, што тыя, хто супрацоўнічае і чыніць зло, рана ці позна гэта вылезець наружу. І тут патрэбны не толькі кіберпартызаны, тут патрэбны людзі, якія маюць розныя кампетэнцыі, якія дапамогуць вось гэтую праўду выкрыць і паказаць. Бо праблема ў чым?
сістэма, якую спрабуе зрабіць рэжым Лукашэнкі. Сістэма, якая мусіць працаваць пасля яго. Шмат хто спадзяецца на гэту сістэму, так, паказваючы савецкія, калі генсекі зыходзілі. Так вось, трэба разбурыць гэту сістэму, не даць ёй замацавацца. Мы гэта зможам зрабіць толькі тады, калі, па-першае, на эміграцыі Краснарада пакажа паспяховую палітыку ў адносінах да беларусаў на эміграцыі і выбраць сваю стратэгію да беларусаў у Беларусі. Дзякуй. Я нагадаю, з намі на сувязі Яўген Дудкін, прадстаўнік спісу нумар 1 на выбарах у Каардынацыйную раду. Спіс называецца «Салідарнасць», аб'ядноўвае актывістаў народнай грамады і беларускай хрысціянскай дэмакратыі, а таксама Ліза Пракопчык, прадстаўніца спісу нумар 12 «Моладзевы наступ». Ліза, я хацеў бы вас спытацца, калі я паглядзеў праграму моладзевага наступу, я там пабачыў шмат пунктаў пра, так бы мовіць, як палегчыць выезд для беларускай моладзі за мяжу, на захад найперш. Што б вы адказалі тым, хто скажа, што ваша праграма найперш скіраваная на заахвочванне моладзевай эміграцыі? Мы бы адказалі, што у нас няма такіх мэтаў. Мы не хочам, каб моладзь масава з'язджала, таму што моладзі ў нас і так вельмі мала ў краіне, ну, увогуле. Калі яна яшчэ пачне з'язджаць, то, канешне, будучыня вельмі блёклая для Беларусі ў такім разе. Але наша асноўная інтэнцыя гэта зрабіць так, каб беларуская моладзь не паехала ў іншыя больш аўтарытарныя краіны, напрыклад, Расія альбо Кітай. Такія тэндэнцыі зараз ёсць. Расія актыўна ўводзіць, напрыклад, розныя квоты для беларусаў, каб яны паступалі ў расійскія універсітэты. І за апошні год там амаль на некалькі тысяч чалавек проста больш стала людзей, якія паступілі ў расійскія універсітэты. Таму, калі проста беларуская моладзь усё ж такі хоча з'язджаць, то лепей, каб яна мела такую магчымасць з'ехаць у Еўропу. І гэта не толькі пра з'язджанне, канешне ж. Гэта проста пра тое, што кожны чалавек, увогуле не толькі моладзь, мусіць мець вось гэты еўрапейскі досвед. Мусіць мець магчымасць, як там да 2020 года менская моладзь на выходныя каталася ў Вільню, і гэта было абсалютна нармальна, і нікуды яны не з'язджалі, рабілі бізнес у Менску, працавалі ў Менску, проста маглі дакрануцца да чагосьці іншага і зразумець больш, чым яны разумеюць зараз, разумець нешта больш пра еўрапейскія каштоўнасці, пра дэмакратыю і пра тое, як увогуле могуць жыць людзі, і што гэта не толькі пра тое, што ты працуеш там ад 8 да 6 і ідзеш спаць і зноў паўтараеш гэтае кола. Я бы хацела сама вярнуцца ў Беларусь і ні ў якім разе бы не з'ехала з Беларусі, калі б не палітычная сітуацыя. Я думаю, што такіх маладых беларусаў яшчэ ў Беларусі шмат, і мне бы вельмі не хацелася, каб яны з'язджалі. Але зноў-такі, калі нехта хоча з'ехаць на 2 тыдні, проста выдохнуць у іншай краіне, проста на 2 тыдні адчуць сябе свабодным, мы не можам адбіраць гэтае права ў людзей. І так, мы мусім працаваць на тое, каб вось вярнуць гэты нармальны ход справаў, які быў з візамі да 2020 года. Спадар Яўген, праграма вашага спісу, яна дастаткова агульная і дастаткова кароткая. І я падумаў, магчыма, адзін з фактараў, які гэта вызначае, тое, што прадстаўнікі народнай грамады і беларускай хрысціянскай дэмакратыі, ну, ўсё ж такі сацыял-дэмакраты і хрысціянскія дэмакраты, звычайна ў краінах Еўропы гэта даволі розныя палітычныя сілы з рознымі палітычнымі поглядамі. Ці выклікана гэта сапраўды тым, што вы вырашылі пакінуць, так бы мовіць, па-за бортам нейкія канкрэтныя палітычныя пазіцыі для таго, каб аб'яднацца? Да зараз добра, што вы на гэта звярнулі увагу. Чаму? Паглядзіце. Калі мы размаўляем, то мы вызначаем агульныя задачы, правда, якія перад намі стаяць. Мы дамаўляемся. І вось на сёння нашай агульнай задачай, мэтай ёсць вызваленне Беларусі і аднавенне канстытуцыйнага ладу, вяртанне грамадзянскіх палітычных правоў. Сёння мы стаім перад
агульнымі праблемамі ў міграцыі. Гэта тыя сацыяльна-эканамічныя праблемы, якія ёсць перад усімі мігрантамі. Па-другое, гэта дапамога беларусам, тым ліку моладзі, у атрыманні адукацыі, дапамозе ім атрыманні працы і абароне іх працоўных правоў. І чаму я на гэта звярну увагу? Бо фактычна мы зараз, як две партыі, якія правацэнтрысцкая, левацэнтрысцкая, показалі сваім прыкладам, што мы можам дамаўляцца, ставіць у цэнтр агульныя задачы, агульныя мэты, пакідаць свае ідэалагічныя розніцы, так, асаблівасці ў бок, таму што тыя рашэнні, якія мы, напрыклад, глядзім па пытаннях там, напрыклад, абортаў, так, гэта не вырашаецца тут на эміграцыі. Нам сёння вельмі важна дапамогчы кожнаму беларусу тут на эміграцыі, а гэтыя праблемы агульныя. І таксама у нас ёсць моладзевыя структуры, у БХД, у сацыял-дэмакратаў, людзі, якія вучацца, людзі, якія працуюць, і людзі, якія ведаюць, якімі праблемамі жыве моладзь. Я, напрыклад, сустракаюся з сябрамі БХД, які ў Беластоку, у Варшаве, і ведаю гэтыя праблемы моладзі. І таксама чалавек, які прайшоў размеркаванне, бюджэтную адукацыю, пошук працы і праца пасля размеркавання і працоўную міграцыю яшчэ ў 18-20. Гэтыя праблемы ведаю. Таму нашы две партыі паказалі прыклад, што мы ўмеем дамаўляцца па агульных праблемах, пакідаючы у бок тое, што сёння на эміграцыі не ў нашых кампетэнцыях, не ў нашым прававым полі. Дзякуй. Спадарня Ліза, я хацеў бы вам задаць такое пытанне. На вашу думку, ці ёсць нейкія тэмы, пункты, якія трэба абмяркоўваць ужо цяпер? Нешта, наконт чаго варта спрачацца ўжо цяпер, ці ўсё ж такі сапраўды мае сэнс пакінуць вырашэнне такіх нейкіх сацыяльных рэчаў на час, калі у вас будзе ўлада? Бо гэтыя рэчы немагчыма вырашыць без улады. Так, ёсць рэчы, якія немагчыма вырашыць, таму што мы, я думаю, не ведаем, пры якіх умовах Беларусь атрымае зноўку умоўную незалежнасць, так, ну, незалежнасць, пры якіх умовах увогуле сыдзе Лукашенка і настане дэмакратычны лад. Таму там пэўныя рашэнні мы проста не можам зараз прымаць, але так, ёсць шмат стратэгічных рашэнняў, якія мы мусім вырашыць зараз. Напрыклад, пытанне ілюстрацыі, як па мне, было б добра вырашыць ужо зараз, таму што гэта даволі аб'ёмнае пытанне, і там, калі глядзець на то, як адбываліся меркаванні ў іншых постсавецкіх краінах, то зразумела, што і пытанне вельмі цяжкае. І у нас там з дзяржаўнымі структурамі павязана ў краіне вельмі шмат людзей, і зразумела, што мы не можам ілюстраваць усіх альбо ўсіх пасадзіць у турмы і гэтак далей. І ну, мне падаецца, што было б добра, канешне, абмяркоўваць канстытуцыю, нейкі асноўны свод законаў, асноўны свод правілаў. Добра, што вось Анатоль Лебедзька напісаў свой варыянт, але я сапраўды чакаю нейкія іншыя варыянты, каб ўжо неяк прадметарна размаўляць пра гэта ўсё. Вось, ну так, гэта две асноўныя стратэгіі, якія трэба абмеркаваць ўжо зараз, напэўна. Але так, я думаю, што гэта не вельмі абавязкова. Адзінае, што абавязкова, гэта заўсёды дзяржаць у розуме, што ну, трэба нешта рабіць з гэтай сітуацыі і кожны дзень думаць пра тое, а як я сёння магу дапамагчы вызваліць Беларусь. А ці не зарана думаць пра так, все ж такі пра ілюстрацыю, і ці не напалохае гэта абмеркаванне людзей, якія знаходзяцца там ва ўладзе ў Беларусі і, магчыма, хацелі б так больш-менш нейтральна адносяцца да магчымай змены ўлады ў Беларусі? Ну, ілюстрацыі, насамрэч, яны ж ужо зараз абмяркоўваюцца. Ёсць гэтая прапанова пераходнага перыяду ад офісу Святланы Ціханаўскай аб'яднанага пераходнага кабінету. І там, наколькі я ведаю, закрэплена, што ілюстрацый, хутчэй за ўсё, не будзе ніякіх. Але гэта такі экспертны дакумент, які быў напісаны без шырокай грамадзянскай дыскусіі. Але я думаю, што вось менавіта па гэтаму пытанню варта паразмаўляць, таму што тое, як мы працуем з вось гэтай нашай агульнай траўмай,
вырашыць вельмі шмат для будучыні Беларусі просто. Калі мы не прапрацуем гэтую траўму, хоць неяк, гэта ўсё можа паўтарыцца. І я бы не хацела, каб гэта здарылася. Спадар Яўген, ці мае сэнс цяпер абмяркоўваць гэтае пытанне ілюстрацыі і ці бачыце вы нейкія іншыя тэмы, якія трэба вырашаць ужо цяпер? Магчыма, нейкія нават ідэалагічныя рэчы? Конечно, я лічу, што гэта пытанне мусіць быць узнята. Гэтым пытаннем мусяць займацца спецыялісты. Хутчэй за ўсё, гэта можа прадставіць нейкая адна з партый, так, свой варыянт. Я думаю, мусіць быць нейкая працоўная група. Чаму? Таму што людзі, якія засталіся ў Беларусі, мусяць ведаць, маюць права на гэта, маюць права, падкрэслю. Так будзе лепш, што будзе з імі. Так, то бок тыя, хто чыніў зло, калі гэта чыніў зло несвядома ці свядома, якія наступствы і так далее, і так далее, і так далее. Мы мусім прадставіць гэту дарожную карту, фактычна. Але вельмі важна таксама гэту тэму чаму абмяркоўваць, менавіта ў коле вось гэтай працоўнай групы, каб паглядзець рэакцыю людзей. Вось я ўпэўнены, што чым больш мы будзем, беларусы, даследаваць саміх сябе, нашу праблематыку, чаму так сталася, што дыктатура ўзнікла, праіснавала, а потым у 20-м яшчэ стала больш жорсткай, гэта тыя пытанні, на якія нам трэба знайсці адказы. Дзякуй. І напрыканцы я хацеў бы папрасіць, каб вы задалі па чарзе свае пытанні адно аднаму. Спадарня Ліза, спачатку вашае пытанне. Я б хацела даведацца, чаму ж спадар Яўген так топіць за санкцыі, ці не разумее ён, што санкцыі вельмі моцна ўплываюць на людзей у Беларусі сёння і зараз, ці не з'яўляецца важнейшым той факт, што людзі ў Беларусі могуць сабе дазволіць нармальнае жыццё проста. Я бы звярнуў увагу на самі санкцыі. Чаму? Таму што ваше пытанне топіць, я думаю, зусім некарэктнае, бо ёсць санкцыі супраць рэжыма, а ёсць санкцыі супраць усіх беларусаў. Мы выступаем якраз-такі за тыя кропкавыя санкцыі супраць канкрэтных асоб, якія чыняць канкрэтнае зло. Вось на гэта мы звяртаем найперш сваю увагу. Я думаю, адказаў на ваше пытанне. Не. Добра. Ліза, вы можаце даць прыклады, за якія санкцыі выступае спіс вось гэтай салідарнасць, да? Так. Мы проста вось якраз абмяркоўвалі гэтае ж пытанне сёння падчас гэтага запісу. І зразумела, што ёсць персанальныя санкцыі, і яны, яны працуюць, то бок людзі гэтыя не могуць ездзіць у Еўразвяз, але ўсе астатнія санкцыі, напрыклад, санкцыі забароны беларускай чыгункі, так? То бок беларуская чыгунка зараз не можа ездзіць у Літву, і гэта не толькі пра грузавыя нейкія перавозкі, гэта пра грамадскі транспарт. Людзі зараз сядзяць па 10 гадзінаў у аўтобусах, хаця маглі бы пасядзець 2 гадзіны ў цягніку. Ці вы лічыце гэта нармальнай санкцыяй? Ці гэта санкцыя можа быць адменена? Проста тая пазіцыя, якая прагучала падчас запісу, што санкцыі гэта даўленне на рэжым, і трэба працягваць, і трэба больш. Ці я вас неправільна зразумела? Я хацеў бы звярнуць увагу, што, па-першае, мы выступаем за санкцыі кропкавыя. Што тычыцца іншых санкцый, якія вы звярдалі, супраць чыгункі і так далей, яны ўсе мусяць уплываць такім чынам, каб беларусы маглі задумацца над той сітуацыяй, якая існуе ў Беларусі. Але задумацца якім чынам? Каб мы прадасталі пры гэтым іх магчымасць працаваць. Так? Па-другое, у нас вельмі шмат палітвязняў знаходзіцца ў Беларусі. І адзіны ціск, каб рэжым пачаў паволі выпускаць гэтых палітвязняў, гэта таксама ламанне той эканамічнай мадэлі, той эканамічнай сістэмы, якая ёсць у Беларусі. Але з прапановай санкцый мы мусім прапануць варыянты, каб беларусы атрымалі магчымасць якраз-такі выезду ў краіны Еўрапейскага Саюзу. Я лічу, я перакананы, што вось такім чынам трэба працаваць. Не проста як мінулыя нашы папярэднікі, а я скажу, гэта былі і кадэнцыя другая, дзе быў
моладзевы наступ і першая кадэнцыя, дзе былі прадстаўнікі моладзевага наступу, все гэта было прынята ў часы вось вашай кадэнцыі. Таму гэта разрабаем гэта ўжо па выніках працы вашага моладзевага наступу і вашых прадстаўнікоў. Дзякую, спадар Євген. Я вибачаюся, у нас уже застаецца не так шмат часу. Я хацеў бы пачуць ад вас пытанне да спадарні Лізы. У меня только одно пытанне. Спадарня Елизавета, скажите, ласка, ці лічыце вы працу Крынцнай рады, офіса Ціхановскай і пераходны камітэт паспяховай у сферы моладзевай, ласка? За апошнія гэта 2 кадэнцыі. Так, у моладзевай сферы, за 2 кадэнцыі не ведаю. Я была толькі ў другой. Першая кадэнцыя, нагадаю, была разагнана і амаль не працавала там, і я ўвогуле не ведаю, што там адбывалася. У моладзевага блоку, у арганізацыі, якая накіравала мяне на другую кадэнцыю, была так прадстаўніца у першай кадэнцыі Координацыйнай рады, але яна села ў турму праз 2 месяцы, як гэтая Координацыйная рада сфармавалася. Таму я не думаю, што там неяк моладзь моцна ўплывала на прыняццё рашэнняў. У сферы моладзі я не ўпэўнена, што добра працавалі, але вось на апошняй канферэнцыі «Новая Беларусь» Святлана Ціхановская абвесціла, што ў яе будзе дарацца па пытаннях моладзі і студэнцтва, і гэта Маргарыта Ворахава. І наколькі я ведаю, яна зараз актыўна працуе з моладзевымі арганізацыямі, у тым ліку ў Беларусі, якія знаходзяцца і працуюць, каб дапамагаць моладзі на ўсіх узроўнях. Я думаю, што Координацыйная рада, офіс Святланы Ціхановскай, аб'яднаны пераходны кабінет, конечно ж, маглі б рабіць больш для моладзі, але вось такая наша місія моладзевага наступу гэта давесці. Мы гэта даводзім на шматлікіх сустрэчах, не ведаю, пастамі ў інстаграме, проста накіраваннем нейкіх лістоў, проста нашай працы ў нашых арганізацыях, напрыклад, у моладзевым блоку я працую, у беларускай нацыянальнай моладзевым савеце рада, і так, мы ўсе працуем, час ад часу неяк камунікуем і каардынуемся з усіма гэтымі структурамі. Напэўна, можна было б зрабіць больш, але няма рэсурсаў, асабліва ў моладзевым сектары, на тое, каб працаваць больш. Няма, па-першае, людзей, па-другое, няма грошаў. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння нашымі гасцямі былі Євген Дудкін, прадстаўнік спісу нумар 1 на выбарах у Координацыйную раду. Гэты спіс называецца «Салідарнасць», аб'ядноўвае шэраг актывістаў народнай грамады і беларускай хрысціянскай дэмакратыі, а таксама Ліза Пракопчык, спіс нумар 12 «Моладзевы наступ». Да 25 траўня вы пабачыце і пачуеце прадстаўнікоў усіх спісаў на выбарах у Координацыйную раду у праграме «Пік свабоды». З вами быў Аляксей Знаткевіч.